За астатні час Мікола Канцавы часта знаходзіўся ў ажыўлёным падвышаным настроі і нават траціў сваю ранейшую нясмеласць, ціхасць і дагодлівасць перад усякім чалавекам. Беларуская праца неспадзявана шырылася вялікім валам у абкружаючым сялянскім моры і быццам шырыла дух ці то нутро вучыцеля. Рух набіраў усё болей сацыяльнага выгляду. Гармонія ранейшых, пераважна ці нават часам выключна нацыянальных асобнасцяў руху з навейшымі цяперашняга часу сацыяльнымі яго асобнасцямі поняла незвычайнай радасцю сэрца Міколы, бо ён дасканальна пераверыўся, што толькі на шляху нацыянальна-сацыяльным беларускае адраджэнне будзе пэўным і абхопіць шыбка і памысна вялізазныя масы беларускага сялянства. І не толькі сялянства, а дылі і беларускага мяшчанства, думаў ён, дзе яно яшчэ ёсць і мае ў сваёй ідэалогіі, сваім жыцці шмат беларускасці. Такое мяшчанства Мікола бачыў у некаторых губернскіх і павятовых местах усходняй Беларусі, дзе траплялася бываць яму. І ён ніколі не забываўся ў сваім глухім дзеравенскім куце, што якраз гэтае мяшчанства яшчэ можа згуляць ролю першых байцоў у змаганні з нясходаным, праклятым русіфікацыйным павевам і ўплывам сучасных беларускіх гарадоў. Беларускіх у значнай меры толькі па назову. Сацыяльны бок адраджэння захопіць найбольш годныя і надта карысныя, як даволі культурныя часткі непамершага беларускага мяшчанства. Гарэцкія вучні-беларусы, якія ўносілі ў працу вядомую сістэму арганізацыю і з якімі цяпер Мікола і другія вучыцелі мелі добра наснуджаны завязак і без перастанку зносіны, яны надзеялі яго ў гэтай думцы сваімі паведамленнямі, гутаркамі і дакладамі аб іхнай агітацыйна-асветнай дзеяльнасці на прасторы ўсяе бацькаўшчыны і глаўным чынам горадскіх ваколіц і наогул усходняй палавінкі Беларусі, дзе не замінала той дзеяльнасці, як на заходзе разнавер'е з маскоўцамі, дзе сацыяльны грунт быў шмат ляпейшы, болей бо падрыхтаваны. Надзелі яго і тыя рэзультаты беларускай працы, якія падвышаліся ў сялянстве разам з падвышаннем рэакцыі ў ім проціў бальшавіцкага ладу жыцця. Як прызвычайна шчыраму і мяккаму чалавеку Мікола сазнаваў, што радасць яго ад гэтай рэакцыі прынцыпіяльна не можа быць абязвінена і пахвалена, бо яна можа паставіць яго побач з ненавіднымі ворагамі народа і справядлівасці, што радавацца асабліва няма чаму, бо ідэя нацыянальнага бальшавізму, гэтае слово мімаволі прыдумалася і склалася ў яго ў галаве, тая ідэя нікаліва не патускнела ў мужыцкай свядомасці, і што толькі сучасная форма бальшавіцкай ідэі спрыклілась мужикам дзеля розных прычын звонку, як блакада бальшавіцкай тэрыторыі і прычын знутры, як камісарскае злачынства і няўмельства. Мікола шчыра зазначаў для спакою свае душы, што, можа быць, і зусім не было б у яго той радасці, каб гнятучая большасць вядомых яму бальшавікоў не была несвядома для самае сябе маскалячай сілай ці проста варожай для беларускага адраджэння сілай. Міколе, як і ўсім адраджэнцам, было дужа цяжка знасіць тое, што на тэрыторыі Беларусі ў бальшавізме, апрача чужынцаў, ачынуліся і ўзяліся кіраваць беларускім сялянствам якраз найгоршыя на іх пагляд беларускія людзі, бо абмаскаленыя беларусы, закарэлыя рэнегаты і партыйна тупыя праціўнікі ўсякага там яшчэ адраджэння, пагарджаўшыя з іх убогай духоўна-фанатычнасцю, беларускай моваю і ўсім нацыянальна-беларускім. Дык Мікола ведаў прынцыпіяльную цану свае радасці з прычыны сялянскай няласкі да бальшавікоў, аднак радаваўся, бо бачыў у тым настроі сялян карысць для руху. Калі гэткі самы настрой пануе сярод сялян і за дэмаркацыйнай лініяй, думаў вучыцель, дык там правадары беларускага руху напэўна здолеюць к часу адходу з Беларусі немцаў стварыць беларускае войска і аружнай сілай абараніць бацькаўшчыну. А там
Думкі яго ляцелі шпарчэй і шпарчэй і губілі парадак і звязак з далёкай ад іх сапраўднасцю. Ажыўлёны, падвышаны настрой ці быццам нейкае нервовае абурэнне, ад якога лёгка хмялілась галава і гарэлі шчокі, было ў Міколы цяпер надта часта. Яно было, аднак, не толькі ад радасцяў, што беларускасць добра пашыраецца, але таксама з тае прычыны, што ён уцягнуўся ў небяспечнае змаганне, якое пагражала страшнай чрезвычайкай. Калі прад вачмі плылі абразкі арышту, дапытаў у той чрезвычайцы ці трыбунале, ён мімаволі шукаў думкамі, хто абстоіў бы яго перад бальшавіцкімі дыктатарамі. Ён прыемна азяляўся, хмяліўся, расчуляўся. Тут думкі яго збіваліся на Абдзіраловіча. А той пісаў Міколе неяк раз, што жыве ў Н, што некалі абараніў ад смерці цяперашняга бальшавіцкага энскага завадэвуша кульгавага Гаршка. Значыцца, блізак да бальшавіцкіх вярхоў і можа вызваліць нават і з чрезвычайкі. І ён вызваляе адтуль свайго Міколу. Так летуцеў вучыцель і раптам чырванеў, схапіўшыся, што ў гарачы грозны час крывавага змагання займаецца такім дзяцінствам, а ўздумаўшы на друга, ізноў шкадаваў, што ў сваю пару не зрабіў з Абдзіраловіча рупнага працаўніка на ніве беларускага адраджэння. Урывак з аповесці Максіма Гарэцкага пададзены па тэкстах згодна выдання. Максім Гарэцкі, «Дзве душы», аповесць. Мінск. Мастацкая літаратура. 2006 год. Чытаў Мікалай Кійка.